Зусім хутка Новы год. Свята, ад якога кожны чакае цуда і чагосьці незвычайнага. Ці заважалі вы з якім хваляваннем, з якім захапленнем? Дзеці рыхтуюцца да яго сустрэчы, выбіраюць сябе святочныя касцюмы. А што для нас, дарослых, гэтае свята? Чаму знікла хваляванне і захапленне? Песнямі, падарункамі, маскараднымі касцюмамі адзначылі Новы год студэнты Універсітэту Залатога веку. Падаруйце і вы цеплыню, шчасце сабе і сваім блізкім людзям. Няхай для кожнага з нас гэты Новы год будзе поўны дзіцячай радасці, весялосці і захаплення.